Ці задумваўся ты калі-небудзь, чаму яўрэі настолькі фінансава стабільныя? У сярэднім яўрэі паведамляюць пра больш высокія даходы сям'і ў параўнанні з іншымі этнічнымі групамі ў Злучаных Штатах. Згодна з нядаўнім даследаваннем Pew Research, 23% яўрэяў сцвярджаюць, што зарабляюць да $200 000 ці больш. Гэта значыць 1 з 4. Для параўнання толькі 4% дарослых у ЗША могуць сцвярджаць пра такі высокі ўзровень сямейнага даходу. Але вось у чым сутнасць. Гэта не міф, не супадзенны і безумоўна неудача. Ёсць строга устаноўленыя фінансавыя правілы, схаваныя ў святых кнігах, якія яўрэі перадаюць з пакалення ў пакаленне з самага нараджэння на працягу 1000 гадоў. І здагадвайся, што гэтыя сакрэты, вечныя, бездакорныя і ахопліваюць бізнес, сацыяльныя ўзаемадзеянні, кіраванне грашыма і багаццем. У гэтым відэа я раскрыю гэтыя сакрэты ў дэталях, як яны пранізваюць паўсядзённае жыццё яўрэяў і як ты можаш прымяніць іх сапраўды простым і практычным планам. Калі ты хочаш, каб твае фінансы змяніліся на 180, табе нельга гэта прапусціць. Існуе памылковае меркаванне, што яўрэі прытрымліваюцца праведнасці і не маюць праблем з тым, каб быць беднымі, бо грошы матэрыяльныя. Але гэта далёка ад праўды. Беднасць не прыпісваецца святасці. Яна як хвароба, якую ніхто не жадае, і рабіны не бачылі ў гэтым добрыя рысы. На самай справе, замест таго, каб лічыць яе добрай і жаданай, рабіны апісваюць яе як пакуты без сэнсу. Яна не захапляецца і не лічыцца станоўчым каштоўнасцю аўтарамі Танаха. Ты калі-небудзь чуў, што, каб быць багатым і праспэрыраваным, трэба мысліць і паўтараць гэтае сцвярджанне, пакуль яно не стане магутным жаданнем, якое прыцягвае бальшы дастатак. Тады каментуй: «Я хочу навучыцца быць багатым». Просто каментуй: «Я хочу навучыцца быць багатым». Гэта паказвае, што ты сапраўды хочаш быць багатым. Калі я ўбачу твой каментар, я пастаўлю лайк. Цяпер, калі ты ўжо пакінуў каментар, давай працягнем. Вось паглядзі. Паколькі беднасць – гэта тое, чаго яўрэі адчайна пазбегаюць. Яны ніколі не перастаюць зарабляць на годнае жыццё праз значную працу ці бізнес у залежнасці ад кантэксту. Б'юся аб заклад. Ты гэтага не выдаў, але ў яўрэйскім законе кожны павінен рабіць усё магчымае, каб быць самадастатковым і не быць цяжарам для іншых. Нават калі багатыя дапамагаюць праз дабрачыннасць або міласціну, атрымальнікі ніколі не лічаць гэта ўзнагарадай за проста існаванне. Ад іх усё роўна чакаецца, што яны будуць зарабляць на жыццё самастойна. Нягледзячы на тое, што многія амерыканцы і еўрапейцы змагаюцца з запазычанасцямі па крэдытных картах, студэнцкімі пазыкамі, праблемамі з іпатэкамі і многім іншым, яўрэі, нягледзячы на тое, што яны раскіданы па ўсім свеце, усё роўна квітнеюць у сваіх бізнесах і асабістых фінансах. Але пытанне ў тым, як. Як яны такія эфектыўныя? Ідэя пра тое, што яўрэі кантралююць фінансавы сектар і глобальную эканоміку, з'яўляецца адным з самых старажытных і шкодных антысеміцкіх канцэпцый да сённяшняга дня. Гітлер нават цытаваў гэта як адну з прычын для знішчэння еўрапейскай яўрэйскай супольнасці. А як наконт пагардлівых стэрэатыпаў? Яўрэі часта ўспрымаюцца як скупыя і прагныя, абсалютна ілжывыя меркаванні. Калі справа даходзіць да грошай, многія яўрэі, асабліва рэлігійныя, шукаюць кірунак у Торы, якая з'яўляецца старым запаветам Бібліі. Яна вучыць многім рэчам, такім як дабрыня, міласэрнасць і любоў да супольнасці. І самае дзіўнае тое, што гэта пачынаецца з дзяцінства. Прыказкі, раздзел 22, верш 7, кажа: «Вучы дзіцяці на шляху, якім яму ісці, і калі яно стане старым, не зыдзе з яго». Гэта не толькі пра частыя урокі. Гэта азначае рэгулярную практыку і паўторнае прымяненне.
Яўрэі вучаць сваіх дзяцей быць незалежнымі мыслярамі і дастаткова самадастатковымі, каб прымаць правільныя фінансавыя рашэнні. Мы даём дзецям хануку. Мы пачынаем вучыць дзяцей пра грошы, падарунак, які нам падабаецца даваць на хануку, гэта грошы. Мы таксама суправаджаем гэта абмеркаваннямі пра тое, што такое грошы, пра што яны і як падзяліць свае грошы на 3 часткі. Адна частка для дабрачыннасці, другая частка для таго, каб выдаткаваць на патрэбныя рэчы, а трэцяя частка для зберажання і эканоміі. Дык так, ханука – гэта час грашай для нас, гэта пра перадачу наступнаму пакаленню прынцыпаў грашай, якія настолькі важныя. Яны рабяць гэта, выкарыстоўваючы 5 банкаў, кожны з якіх акуратна пазначаны, дзесяці на інвестыцыі, зберажанні, дабрачыннасці, выдаткі. Падумай пра гэта як пра скарбонку, якая, магчыма, ужо ёсць у цябе дома, але з большай мэтай. Як бы выглядаў практычны прыклад, выкарыстоўваючы усяго $10? Пасля таго, як дзіця атрымае грашы, яно хутка разлічвае, колькі трэба пакласці ў кожны банк, пачынаючы з біблейскай інструкцыі аддаць 10% любога заробку Богу. Яно пакладзе $1 у банк дзесяціны, застаўшыся з $9. Гэта вельмі важна для яўрэяў, бо вучыць не быць прагнымі. Акт падкрэслены наступным крокам, кладучы дадатковыя 10% у банк дабрачыннасці. Яўрэі вераць, што даваць ад сэрца – гэта жыццё. І што робячы гэта, яны будуюць супольнасць. Але вось дзе рэчы становяцца сапраўды цікавымі, акрамя жадання дабрачыннасці, каб дапамагчы тым, хто мае патрэбу. Ты хочаш ведаць, чаму гэты другі банк такі важны. Яны вераць, што чым больш шчодры чалавек у даванні без чакання нічога ўзамен, тым больш даверу супольнасцю складае на яго і тым больш гатава яго падтрымаць у любым прадпрыемстве. Карысць ад гэтага нельга падкрэсліць дастаткова, падтрымка моцнай сеткі мае вырашальнае значэнне для любога бізнесу. Уяві сабе, што навучаешся такому магутнаму бізнес-прынцыпу у такім маладым узрасце. Ты, магчыма, захачаш запомніць гэты момант, бо ён будзе мець яшчэ большы сэнс, калі мы працягнем. Працягваючы трэці банк, гэта для інвестыцый. У сістэмы навучання яўрэяў дзяцей вучаць пакласці 20% сваіх грашай у гэты банк для практыкі любой рэчы, якой яны захачуць, пры умове, што гэта прынясе ім больш грашай у бліжэйшай будучыні. Гэта незберажэнне, гэта строга для інвестыцый. Так ты можаш падумаць, што $2 – гэта вельмі мала, каб зрабіць інвестыцыю. Але што наконт такога простага, як ліманад? Калі банк запоўніцца, яны могуць пачаць. Што мне найбольш падабаецца ў гэтым падыходзе да банка, дык гэта тое, што дзеці будуць мець поўны кантроль і аўтаномію над тым, калі і дзе укладваць на запашаныя грошы. Бацька не ўмяшчаўся б нават, калі б дзіця здзейсніла памылку, каб яно навучылася на сваіх няўдачах. Гэта паляпшае прымацца рашэнняў дзіцяці і адчуванне адказнасці. Падумай, якую розніцу гэта зробіць, калі яны вырастуць, павелічэнны дахадаў стане амаль звычкай, настолькі лёгкай. Што тычыцца чацвяртага банка, яўрэйскія дзеці вучацца адкладаць 10% сваіх грошай для надзвычайных сітуацый і непрадбачаных праблем. Так, практычнае навучанне ахоплівае нават непланаваныя выдаткі. Пяты банк, аднак, гэта той, дзе яны захоўваюць астатнія 50%, якія не былі улічаны. Дзеці могуць выкарыстоўваць гэтыя грошы так, як ім захочацца, як яны лічаць лепшым. Але гэта толькі частка, ёсць шмат іншых урокаў, акрамя гэтых. Яўрэі маюць вельмі спецыфічны погляд на грошы. Яны трацяць у межах сваіх магчымасцей і заўсёды наладжваюць свой лад жыцця ў адпаведнасці з іх дахадамі. Замест таго, каб быць марнатраўцамі і траціць без разважанняў.
Яны аддаюць перавагу рабіць значныя і каштоўныя рэчы, як падтрымка сваёй супольнасці і сям'і, інвеставаны ў свае навыкі, веды і адукацыю, ствараючы больш каштоўнасці і багацця. Падумай пра гэта на хвілінку. Ты абыходзішся з грашыма уважліва ці траціш іх без разважанняў. Ты ствараеш больш каштоўнасці са сваімі грашыма, ці яны служаць толькі для паляпшэння твайго вонкавага выгляду. Ты можаш думаць, што яны проста ашчадныя або скупыя, але праўда ў тым, што яны ведаюць, што грашы не вечныя. Яны заўсёды падвяргаюцца рызыкам і зменам. У Талмудзе ёсць прыказка, якая кажа, што намаганні па зараблянні грашай ці дзеянні і спробы зэканоміць грошы – гэта адлюстраванне кантролю. Вялікае багацце патрабуе шмат працы для яго заваёвы, і ў той жа час неабходна ліквідаваць прабелы для яго назапашвання. Гэта сцвярджэнне кажа нам, што калі ты хочаш быць багатым, табе трэба рабіць дзве рэчы добра. Упарта працаваць, каб зарабіць грошы, і упарта працаваць, каб іх зэканоміць. Калі ты падумаеш пра гэта, гэта вельмі праўдзіва. Калі ты хочаш назапашваць багацце, ты павінен павялічваць свой даход, адначасова робячы ўсё магчымае, каб захаваць яго і траціць менш, чым зарабляеш. Абедзве рэчы маюць вырашальнае значэнне для росту тваіх фінансаў. Спытай сябе, ці маеш ты дакладнае уяўленне пра тое, колькі ты траціш кожны месяц? Калі так, ці прымяняеш ты якую-небудзь эфектыўную стратэгію ў сваіх ашчаджэннях і інвестыцыях, і як наконт ладу жыцця, ці ён ашчадны або схіляецца да марнатраўнасці. Твой сацыяльны круг таксама гуляе значную ролю ў тваіх фінансах. Нямногія людзі ведаюць гэта, але яўрэі надаюць вялікую ўвагу сацыяльным зносінам і ўмацаванню сувязяў з людзьмі ў сваёй супольнасці, бо гэта важна для іх асабістага поспеху і шчасця. Памятаеш пра другі банк дабрачыннасці, і, як я сказаў, што супольнасць зробіць усё магчымае, каб падтрымаць тых, хто мае бізнес-праекты. Усё гэта пра сетку кантактаў. У звычайнай супольнасці нікому няма справы да наступнага чалавека. Ніхто не стараецца дапамагчы сваім суседзям і іх бізнесу рухацца наперад. Усе ў асноўным з'яўляюцца выспамі. Аднак гэта зусім іншая гульня ў яўрэйскай супольнасці, бо яны лічаць, што сацыяльныя кругі не толькі забяспечваюць сяброўства і падтрымку, але і інфармацыю і магчымасці. Яны старанна працуюць, каб стварыць і падтрымаць сацыяльны круг, які спрыяе іх развіццю і росту. Яны клапацяцца адзін пра аднаго, дапамагаюць адзін аднаму і гарантуюць, што грашовы паток працягвае цыркуляваць унутры круга. Ці чуў ты прыказку: калі хочаш быць багатым, ты павінен вучыцца ў багатых. Яна паходзіць з Талмуда і кажа нам, што калі ты хочаш быць багатым, табе трэба вучыцца і разумець тых, хто ўжо багаты або знаходзіцца на шляху да гэтага. Ты не можаш проста прачнуцца аднойчы і паспрабаваць рэалізаваць свае мары, трэба вучыцца і вучыцца ў лепшых. Толькі зрабіўшы гэта спачатку, ты можаш атрымаць свой багаты досвед, навыкі, метады, рэсурсы, веды і гэтак далей. Гэтая ідэя працуе яшчэ лепш, калі ты фізічна накіраваны, бо таксама набудзеш давер, рэкамендацыі і сетку кантактаў, што можа адкрыць шмат дзвярэй і паскорыць тваю дарогу. Гэта сапраўды цікава, як чытаючы толькі Талмуд, мы можам давыдацца мудрасць і сакрэты яўрэяў пра тое, як зарабляць, захоўваць, зберагаць і інвеставаць грошы, што можа прывесці да назапашвання багацця. Але, на шчасце, гэтыя мудрасці і сакрэты, якія перадаваліся з пакалення ў пакаленне, не прымяняюцца толькі да яўрэяў. Гэта для кожнага, хто хоча стварыць багацце. Ёсць яшчэ адна рэч, пра якую я хацеў бы пагаварыць пра працу. Ці задумваўся ты, колькі намаганняў табе спатрэбіцца, каб дасягнуць наступнага ўзроўню ў сваёй прафесійнай жыцці? Шмат людзей робяць памылку, што яны павінны працаваць больш, каб выжыць, думаючы, што гэта найлепшы шлях да фінансавай свабоды.
І хоць я прызнаю, што раней таксама так думаў, праўда у тым, што гэта без канцы бег па крузе. Працуючы больш гадзін, ты не створыш большая пасудзіна. Допустим, што ў цябе ёсць крама, і ты зарабляеш сотні долараў прыбытку, ці павелічыцца гэта, калі ты будзеш працаваць звышурочна. Ці дасць гэта табе неабходны прыбытак для пашырэння і стварэння больш філіялаў? Калі не, чаму ты так напружваешься, каб працаваць больш? Замест гэтага табе трэба вярнуцца да чарцёжнай дошкі. Табе трэба вучыцца ў лепшых разумаў і прымяняць правільныя крокі, каб падняць сваю краму на наступны ўзравень. Зноў жа, працаваць разумна заўсёды будзе пераважней, чым працаваць упарта. Гаварачы пра бізнес, калі гаворка ідзе пра дзелавыя аперацыі, яўрэі, або, прынамсі, традыцыйныя, заўсёды сумленыя. Яны з'яўляюцца аднымі з найбольш сумленых людзей, з якімі можна мець справу, і ставяцца да шматлікіх іншых бакоў з максімальнай павагай. Асабіста я выпрабаваў гэта шмат разоў, згубіў лік колькасці разоў, калі атрымліваў выдатныя умовы і выдатны сервіс ад яўрэйскіх бізнесменаў. Спачатку я думаў, што гэта супадзенне, урэшце рэшт, добрыя людзі існуюць нават у свеце бізнесу, але пасля таго, як узоры сталі занадта паўтаральнымі, я павінен быў правесці уласнае даследаванне, але, божа мой, я быў вельмі рады, што зрабіў гэта. Бачыш, Тора падкрэслівае важнасць акружэння сябе людзьмі, якія не падманваюць і маюць моцныя маральныя каштоўнасці, адначасова асуджаючы тых, хто наўмысна выкарыстоўвае іншых у сваіх інтарэсах. Але хочаш ведаць, што мне ў гэтым здаецца цікавым, іх сумленнасць прымушае кліентаў вяртацца зноў і зноў. Я заўсёды бачу сябе купляючым у прадпрымальнікаў, якія не спрабавалі мяне падмануць, а не ў тых, хто проста хацеў атрымаць прыбытак. Дык вось вялікае пытанне. Ты засмучаны тым, што табе не пашанцавала пачаць большасць, калі не ўсе з гэтых падыхадаў з маладосці. Праўда ў тым, што ніколі не позна пачаць. Вазьмі мой прыклад, мне не перадавалі гэтыя сакрэты ў дзяцінстве. Я давыдаўся пра іх, даследаваў больш і з тых часоў прымяняю ў сваім жыцці. Павер мне, калі я кажу, што гэта стала блаславеным у маім жыцці. Незалежна ад твайго ўзрасту, ты можаш пачаць прымяняць гэтыя правілы і прынцыпы сёння, пачынаючы з маючых адбыцца святаў. Як бы ні была мала, пачні з нічага. Для мяне гэта пачалося як вар'яцкая ідэя, але праз некаторы час вынікі былі дзіваснымі. Акрамя таго, не забывайся рабіць свядомыя планы для навучання сваіх дзяцей, асабліва калі яны яшчэ маладыя. Гэта можа стаць адной з найлепшых інвестыцый, якія ты можаш зрабіць у іх жыцці. Маючы гэта на ўвазе, ты можаш выбраць ігнараваць гэтыя сакрэты і працягваць жыць сваёй звычайнай руцінай, толькі не забывай, што не выпадкова яўрэі знаходзяцца там, дзе яны ёсць сёння. Калі табе спадабалася гэтае відэа, калі ласка, пастаў лайк і падпішыся на канал, каб не прапусціць ніваднага з нашых будучых відэа. І каб паказаць, што ты настойлівы чалавек і дагледзеў да канца, пакінь каментар. Я дагледзеў да канца. Калі я ўбачу твой каментар, пастаўлю лайк. Цяпер я пакіну на тваім экране 2 відэа, якія я зрабіў, каб навучыць цябе ствараць багацце з нуля. Націсні на адно з іх і ідзі глядзець. Зрабі гэта зараз.